Тэхналогіі падвойнага ткацтва больш за 1000 гадоў. Адраджаюць гэта рамяство ў Камянецкім раёне, адкуль прыехала Марыя Краўчынская, народны майстар Беларусі. На фестывалі яна прадставіла ўнікальныя інтэр'ерныя работы з двайным малюнкам. Диваны есть диваны, понимаете, они не такие, ну, не употребляются больше. Это надо на такого человека, кто любит это. Вот они там дивана возьмут, там это. Ну, диваны сразу ткали диваны, у нас диваны есть. Потом я перешла именно на сувенирную продукцию. У меня наборы салфеток, дорожек, панно, сидушки, вот, подушечки, потом гербы. Вот праздник города Каменца, герб города Каменца. А вось Святлана Тарасава ўжо 15 гадоў займаецца бісерапляценнем. Яна стварае дрэвы шчасця з бісера і самацветаў. Рамесніца кажа, што яе вырабы прыцягваюць поспех. Это такое дает восторг, какое-то омоложение души, здоровье, потому что если хорошее настроение, идет как бы самореализация. И говорить на языке искусства с людьми – это прекрасно. Мэта велікоднага фестывалю рамёстваў — папулярызацыя традыцыйных і сучасных відаў дэкаратыўна-прыкладной творчасці. Тэрытарыяльны цэнтр сацыяльнага абслугоўвання на свяце арганізаваў конкурсную праграму «Пасхальныя матывы». Поучаствовать в этом конкурсе могли абсолютно любые граждане любого возраста, просто те, кто желает продемонстрировать свои творческие способности. Накануне светлого праздника Пасхи мы объединили ремесленников нашего Ленинского района, города Бреста. И, конечно же, тех, кто приходит к нам в наш центр и занимаются мастерством, своими руками делают поделки, для того, чтобы показать жителям нашего города те умения, которые приобрели наши слушатели, и поделиться той красотой, которую они создают. Кожны з удзельнікаў фестывалю атрымаў узнагароду, а вырабы ручной работы стварылі для наведвальнікаў добры настрой і падарылі станоўчыя эмоцыі напярэдадні Вялікадня. Анастасія Цыкун, Раман Філюціч, тэлерадыёкампанія «Брэст».